Беларускія казкі і паданні. Пастух тысячы зайцаў. Даўным-даўно, а можа і не так даўно, за гарамі, за лясамі, а можа недзе недалёка, адважны ўсямил уцёк з татарскага палону. Апошняя. Я нічога не еў, апроч ягадаў, а так хочацца хлеба. Калі ласка, з'еш мой. Дзякуй табе за добрае сэрца. Вазьмі гэты кій, ён табе можа спатрэбіцца. Куды ён падзеўся? Няшмат засталося. Я паміраю ад смагі, уратуй мяне, дай хоць кропельку вады. Калі ласка. Няхай лёс цябе добром за добро ўзнагародзіць. Вазьмі гэтую торбу. Яна хаця і старая, але можа табе некалі спатрэбіцца. Быў і знік. Мая вёска. Яна спаленая. Нікога не засталося. Куды мне цяпер падацца? О, можа, там я знайду прытулак. Дзядуля, што вы тут робіце ў такую навальніцу? Я ішоў па лекі для ўнучкі, ды згубіў апошні талер. Памрэ, нябога. Не турбуйцеся. Гэта мой апошні, але вам ён больш патрэбны. Дзякуй, хлопча, чым жа мне табе аддзячыць? Вазьмі гэтую жалейку, можа некалі, яна табе спатрэбіцца. Ён знік, як і папярэднія. Памагай вам Бог, шаноўная гаспадыня. Ці не патрэбны вам працаўнік? Я ўцёк з татарскай няволі. Мая вёска спаленая, я адзін у белым свеце. Сам ёстым на свеце. Мой небарака. Маш, вазьмі, паеш. У нас рук да працы. Рук да працы у нас не бракуе. Кажуць, што кашталян замку шукае пастуха. О, не кажы абы чаго, кашталян страшэнны мучыцель. Я дам рады, у мяне ёсць кій, торба ды жалейка, ўсё, што трэба пастуху. Сам раз для пастэжа. Ты да каго прыйшоў? Да кашталяна. Дзе вада? Кашталян хоча прыняць ванну.
А ты кто таки? Усямил, пастух. Входь. Заходь. Так, я шукаю пастуха, але не абыякога. Ён мусіць цэлы месяц пасвіць тысячу зайцоў і аніводнага не згубіць. Ваша міласць, мне пасвіць зайцоў? Ты добра падумай, бо калі не дасі рады, да канца будзеш задарма ў мяне служыць. А калі я дам рады? Я аддам табе сваю дачку ў жонкі, ды 10 вёсак, дакладу. За такую ўзнагароду я б і цмока ўпасвіў. Дзядуля, апякуйся пастухом. Стойте! Стойте! Прыйдзецца мне служыць кашталяну задарма да канца жыцця. Здаецца, дзядуля даў мне чароўны кій. Девятьсот девяносто три, 994, 995, 996, 997. Тысяча! Як ты гэта зрабіў? Добра пільнаваў. Як ён упільнаваў тысячу зайцоў? Я не ведаю, ваша міласць. Ой, кепская справа. Яны яго слухаюцца, нібы авечкі. Пастушок перахітрыў нашага гаспадара. Значыць, будзе вяселле? Кашталян нешта прыдумае, каб выкруціцца. Ужо месяц мінуў, а ён аніводнага зайца не згубіў. Ці такую клетку вы хацелі? Так. Девятьсот девяносто семь, 98, 99. А где? А где опошни? Опошни? Сгубил? Ага, ты сгубил зайца. Воде он схавался. Аддаць дачку за пастуха ніколі. Я сам вырашу праблему раз і назаўжды. Добры чалавек, я галодны. Тут столькі зайцаў. Дай мне аднаго. Ну што ж, вазьмі. Добрую жалейку мне дзядок падараваў. Так, ты паказаў сябе з ухам. Вось, твая ўзнагарода. Ваша міласць, мы не так дамаўляліся. Я з пастухамі не дамаўляюся, я ім загадваю.
Вельможны, вы ж слово далі. Я аддам табе дачку, калі выканаеш яшчэ адно заданне. Якое, вельможны? Прывядзіце пастуха. Цягам месяцу ты пасвіў зайцоў і аніводнага не згубіў, але гэтага мала, каб атрымаць руку маёй дачкі. Мусіш распавесці нам столькі казак, каб яны напоўнілі гэты мех. Я паспрабую. Расказвай, мы паслухаем з ахвотаю. Даўным-даўно за зялёнымі лясамі і сівымі гарамі ў вялікім замку жыла прыгажуня каралеўна. Злая мачаха ў зімовую завіруху выслала дзяўчынку ў лес па фіялкі ды суніцы, а ноч была страшна цёмная. Кароль аддаў яму дачку за жонку, і жылі яны доўга ды шчасліва. Тата, мех ужо поўны. Дзе там, толькі дно закрыла. Што я вам тут буду казкі баіць? Час на сапраўдную гісторыю. Аднойчы пасвіў я зайцоў, і раптам... Што? З'явіўся чалавек у лахманах, вельмі падобны да шаноўнага спадара кашталяна. О, нават пярсцёнак такі самы ў яго быў. Даволі, годзе, мех ужо поўны. Тата, я такая шчаслівая. Віват маладым, дачушка, эх. Вось так усяміл пастух тысячы зайцоў, ажаніўся з дачкою кашталяна, ды забраў яе ў маёнтак адной з 10 вёсак, якія аддаў яму кашталян, а тысячу зайцоў выпусціў на волю.